Лукашэнкі магло б і не быць. Беларусь, апошняй з усіх постсавецкіх краін, усенародна выбірала кіраўніка дзяржавы. Прэзідэнцкую пасаду ў Беларусі ўвялі ўсяго за 3 месяцы да прэзідэнцкіх выбараў. У сакавіку 94-го года прынялі Канстытуцыю. А на 23 чэрвеня ў Беларусі прызначылі першы тур першых у гісторыі краіны прэзідэнцкіх выбараў. Роўна 30 год таму. То я жду, ничего не жду. Ничего не изменится. Я думаю, что улучшений не будет, потому что у нас некого выбирать. Лично я вообще не понимаю, что такое президент. Але так думала, як паказалі выбары, меншасць. Камуністы былі перакананы, што іх лідар, прэм'ер Кебіч, з лёгкасцю пераможа. Таму і настойвалі на ўвядзенне прэзідэнцкай пасады. На карысць Кебіча казалі нібыта і сацыялагічныя даследаванні. Але тады, 30 год таму, у першым туры найбольш набраў 39-гадовы Лукашенко, амаль 45%. Не плачьте, все нормально. Ну что, все будет нормально. Не расстраивайтесь. Чаму беларусы поверылі гэтаму палітыку? 69% беларусаў у 94 годзе лічылі, што іх краіна развіваецца не ў тым кірунку. Сярод краінаў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы Беларусь была перадапошняй па настроях наконт сваёй будучыні. Хвілін 40 чакалі мы, пакуль адкрыецца харчовы магазин. Аднак натоўп усё чакаў. І вось, што давялося мне тут пачуць. Колбаса бывает иногда, но в основном дорогое, а фруктов, детям вообще никаких фруктов нету. Даже вот хлеба нема. Ажно 51% беларусаў лічыў, што рынкавая эканоміка не прыносіць карысці. 68% лічылі, што ў краіне недастаткова развіваецца дэмакратыя. Да еўразвязу пазітыўна ставілася толькі 38%. Народ ненавідзеў уладу. Сёння Лукашенко любіць казаць, што кіравалі нібыта дэмакраты і нацыяналісты, і гэта яны ва ўсім вінаватыя. Але краінай кіравалі тыя самыя камуністы, што і да развалу Савецкага Саюзу. Іх увасабляў прэм'ер Кебіч. Ограбили народ, у кого были сбережения, на смерти выдержали, тысячу было. Во что они превратились сейчас всю жизнь, эти сбережения, экономили себе, по десятке откладывали. А что получились? Что? Перед ними поставить вопрос, откуда у них появились миллионы, миллиарды? І гэтае пытанне пра мільёны, мільярды гучней за ўсіх ставіў акурат Лукашенко. Яго імя загучала менавіта пасля таго, як ён узначаліў антыкарупцыйную камісію і выступіў 12 снежня 93 года з трыбуны Верховнага Савету. И не надо здесь замазывать эти проблемы. Каждый за свое должен ответить. Іронія лёсу. Яго прызначыў на гэтую пасаду тагачасны спікер Верховнага Савету Станіслав Шушкевіч. І менавіта Шушкевіч стаў неўзабаве ахвярай Лукашэнкі. Ён быў вымушаны пакінуць пасаду спікера Верховнага Савету, практычна кіраўніка краіны. Праўда, карупцыі ў выніку так ніхто не даказаў. Што мы ведаем пра тагачаснага Лукашэнку? Замежныя медыі, у тым ліку расійскія, вельмі часта называлі яго беларускім Жырыноўскім. Як пісаў тады адзін заходні журналіст, у кожнай пасавецкай краіне на выбарах быў такі кандыдат, але Беларусь стала першай, якая аддала яму перавагу. Лукашенко не может оторваться. Как ребенок, дай ему сладкое молочко, он будет до блевотины, он будет рвать его, из ушей пойдет. Он будет все чмокать, все это глотать. Дэпутат Лукашенко збіраў тады пад сваё крыло маладых дэпутатаў-камуністаў, якія хацелі пазмагацца за ўладу са старым пакаленнем. У выніку ўтварылася нават дэпутацкая фракцыя «Камуністы за дэмакратыю». Хаця пра сябе Лукашенко казаў у 90-е, што ён ані левы, ані правы, а рэаліст. Найбольшымі аўтарытэтамі для Лукашэнкі ў 94 годзе былі Фелікс Дзяржынскі, Юрый Андропаў і Пятро Машэраў. Так ён заявіў у інтэрв'ю англамоўнай газеце «Минск Экономик Ньюс», якая выдавалася ў Менску. А што ён тады обещал? Его предвыборная программа в 94-м называлась «Отвести народ от пропасти» и включала 3 ключевых цели: остановить рост цен и обнищание людей, бороться с коррупцией, разгромить мафиозные структуры, правящие в государстве, а также восстановить на равноправной и взаимовыгодной основе связи с республиками бывшего Советского Союза. Але і праз 30 год ён усё яшчэ змагаецца з тымі ж праблемамі. Рост цен нивелирует все наши усилия по повышению зарплат и пенсий. Реальные доходы населения упали ниже уровня прошлого года. Барацьба з карупцыяй таксама не дала плёну. Апошнія 3 гады ў краіне расце карупцыя. Мы пра гэта ўжо расказвалі ў нашых выпусках. Днямі Лукашенко прапанаваў ставіць карупцыянераў увогуле да сценкі. Вот оно, пожалуйста.
Только один, ворюга. Вы думаете, он один там? Ну, там швед с правоохранителями разберется. Мало не покажется. Што ж тычыць раўнапраўных адносін з постсавецкімі краінамі, то на трэцім дзясятку кіравання Лукашэнкі Беларусь перасварылася з краінамі Балты, Арменіі. Лукашенка даў тэрыторыі Беларусі для нападу на Украіну. У Беларусі сёння асноўны партнер гэта Расія. Гэты накірунак на Расею Лукашенка ўзяў яшчэ тады, у 94 годзе. За месяц да першага туру выбараў Лукашенка адправіўся ў Маскву і выступіў у Дзяржаўнай думе. Вось як пра тую сустрэчу писала тады газета «Московский комсомолец». В Госдуме, судя по всему, открылся месячник дипломатической самодеятельности. Часть прошлого пленарного заседания коммуна аграрии подарили какому-то человеку, который, забравшись на трибуну, практически попросил Думу сделать его президентом Белоруссии. А уж он за это посадит 70 белорусских демократов-рыночников за решетку. Лукашенко президентом тады стал. Але саджаць нікога не збіраўся. Кстати, вот этот знаменитый список из 70 высших государственных чиновников, вы уже всех их посадили или как? Александр Михайлович, разве проблема в том, чтобы посадить? Надо же быть милосердным и снисходительным, особенно когда уже победителем стал. Пасля перамогі Лукашенко амаль усіх іх пакінуў і зрабіў сваёй камандай. Тых, каго ён збіраўся пакараць за народныя пакуты, пасадзіць за галечу, за разруху ў краіне. А свайго галоўнага канкурэнта Кебіча ён неўзабаве зробіць так званым сенатарам. Пра шмат гадоў Кебіч прызнаецца, што насамрэч у яго і ў Лукашэнкі была тады одна задача. На первых президентских выборах народ предпочел вашего политического конкурента Александра Лукашенко. Давайте будем так говорить. Мы ведь... Во втором туре. Да. Мы ведь с Лукашенко работали на одном политическом поле. Было правильно избран путь, что мы будем сильны только в единстве с Россией. Гэта той самы Кебіч, каманду якога і яго самога на мітынгу ў Гародні за пару дзён да першага туру Лукашенко абзываў хламам і 60-летнім старьём. Але гэта іншая гісторыя. Ці збыліся мары Кебіча і Лукашэнкі? Статыстыка кажа пра іншае. Нават у саюзе з Расіяй Беларусь застаецца адной з самых бедных краін Европы. Хаця ў 90-е сітуацыя ў Беларусі была лепшай, чым у Польшчы. А сёння польская эканоміка займае 23-е месца ў свеце па памеры валавога ўнутранага прадукту. Наведваючы Маскву ў 94 годзе, Лукашенко прапанаваў стварыць дэпутацкія групы ў парламентах Расіі, Беларусі, Украіны для правядзення перамоваў аб выпрацоўцы механізму аб'яднання брацкіх рэспублік. Лукашенко граў на свежай настальгіі па Савецкім Саюзе. Ён нават прыдумаў фэйк, што як адзіны беларускі дэпутат галасаваў супраць белавецкіх пагадненняў, якія спынілі існаванне Савецкага Саюзу. Але гэта лухта. Захавалася стэнаграма паседжання. Лукашенко на ім проста не ўдзельнічаў. А тым адзіным, хто галасаваў супраць, быў дэпутат Валерый Ціхіня. Не галасаваў, дарэчы, Лукашенко і за беларускую незалежнасць у жніўні 91-го году. Але гэта таксама іншая гісторыя. Спачатку сваё жаданне стаць кандыдатамі выказалі 19 чалавек, але да выбараў дайшлі толькі 6, хто здолеў сабраць 100 000 подпісаў. Каманда Лукашэнкі сабрала 177 000. Гэта, дарэчы, менш, чым у Кебіча, Пазняка і нават камуніста Васіля Новікава. Хаця нават тады Лукашэнку маглі не зарэгістраваць. Сёння такое складана ўявіць, але тады, у 94 годзе, Магілёўская абласная выбарчая камісія падала заяву ў цэнтр выбаркам аб парушэнні закону падчас збору подпісаў камандай Лукашэнкі. Каманда Лукашэнкі няправільна падала на падпісных лістах яго месца жыхарства і працу. Яны падалі, напрыклад, месца, дзе ён спыняўся ў Менску, ў гатэлі, як ягонае месца жыхарства, а месцам працы Вярхоўны Савет, хаця Лукашенка быў прапісаны ў Шклове, а працаваў дырэктарам Саўгасу Гарадзец. Лукашенко ў выніку ўсё ж зарэгістравалі. ЦВК парушыў закон, але пазней гэты ж юрыдычны кручок неаднаразова выкарыстоўваўся лукашэнкаўскай сістэмай, каб змагацца з сваімі апанентамі, каб не рэгістраваць СМІ, партыі, грамадскія арганізацыі. Хаця ў 94 годзе абяцанні былі зусім іншыя. Когда я на своей шкуре испытал вот это давление и отсутствие всякой возможности иметь вот это окно в мир, я убедился, что телевидение надо иметь
и негосударственной, и государственной, и коммерческой. И я, будучи президентом, если так случится, никогда не буду зажимать это. Але тады беларусы ва ўсё гэта паверылі. Па сацыялагічных дадзеных перад другім турам Лукашенко нібыта саступаў Кебічу. За 2 тыдні да выбараў Кебіч загадаў нават зменшыць цэны і ездзіў у Маскву. Дарэчы, цяжка паверыць, але ў Маскву тады многія ганялі так часта, што ў траўні Крэмль увёў абмежаванне на візіты замежных гасцей. Шмат людзей паверыла і ў замах на Лукашэнку за некалькі дзён да выбараў, 16 чэрвеня. Нібыта ў яго машыну стралялі пад Ліёзна на Віцебшчыне. Каманда Лукашэнкі нават хацела правесці мітынг супраць замаху, але ім адмовілі, бо афіцыйнае заключэнне гаварыла пра адваротнае. Покушение на народного депутата Республики Беларусь, кандидата в президенты Александра Лукашенко не было. Повторяю, не было. На прэс-канферэнцыі КДБ заявіла, што паказанні паплечнікаў Лукашэнкі Івана Ціцянкова і Віктара Шэймана не сыходзяцца, а сам замах – інсцэніроўка. Але ў першым туры 23 чэрвеня Кебіч набраў 17%, старшыня БНФ дэпутат Пазняк – 12%, былы спікер парламенту Станіслав Шушкевіч – амаль 10%, лідар аграрнай партыі Уладзімір Дубко – амаль 6%, камуніст Васіль Новікаў няцэлыя 4,5%. Найбольш галасоў сабраў Лукашенко амаль 45%. Рэкорд быў у ягоным родным Шклоўскім раёне – 85%. Найменш за яго прагаласавала ў Астравецкім, Градзенскай вобласці – 15%. Ему доброе слово, этому человеку, он тебе душу раскроет, будет нищим, голым ходить, но тебе последний отдаст. Другі тур прызначылі на 10 ліпеня. Гэта таксама іншая гісторыя, пра якую мы таксама раскажам.